Вітаю, сябры мае! Сёння у нас сказка народная, называецца яна пра папа Кірылу і яго парабка Гаўрылу. Змешчана гэта казка такая вясёлая, скажем так, у кніжцы, у зборніку «Заклятае возера». Гэты зборнік выйшаў даўно, яшчэ ў 1998 годзе, а казкі тут проста цудоўныя. Раю яго набыць у бібліятэцы і прачытаць. Пачынаем чытанне нашай казкі. Папу Кірылу надта не шанцавала на парабкаў. Колькі ён іх не наймаў, ніводзін больш месяца не выслужыў. І хто тут вінаваты? Поп скардзіцца, што парабкі вінаватыя, а парабкі, што поп, рабіць іх прымушае, а карміць не жадае. Так яно ці не так, але аднаго разу паехаў поп Кірыла чарговага парабка шукаць. Ад'ехаўся вёрст 5 ад дому, бачыць, ідзе хлапец. Насустрач, з палкаю ў руцэ, ды з торбаю за плячыма. Спыніў поп каня. Куды ідзеш, дзяцюк? А ў белы свет іду. Чаго? А можа, работу якую хто дасць? Прыгледзеўся поп да падарожнага. Чым не парабак, думае. Ростам, праўда, малаваты, але затое плячысты, каржакаваты. То найміся да мяне, кажа поп. А чаму не? Давай, наймуся. А якую плату ты хочаш? А ды ніякай, адказвае хлапец. Калі я выслужыў цябе год, дам раз грымака табе і раз матушцы. А калі не, вы дасце мне па разу грымака, ды прагоніце са двара. Вось і ўся будзе плата. Ну, работніку такі спадабаўся папу. Што ж, падумаў ён сам сабе, дамо яму з матушкай грымакоў, ды і прагонім праз месяц двара. А пакуль няма лепшага парабка, няхай пабудзе гэты. Добра, кажа поп, згодзін. А як зваць цябе? Гаўрыла. Ну, дык сядай, Гаўрыла, на воз. Сеў хлапец на воз і паехаў. Поп назад задаволены едзе. Праехалі з паўдарогі, нешта конь прыстаў. Мокры ўвесь, аж пена шуміць. Бакі так хадуном і ходзяць, задыхацца, здыхацца не можа. Што гэта такое з канём, дзівіцца поп. У легцы ж едзем, а ён горш замыліўся, як бы ў возе. Відаць, бацюшка, ты аўса яму шкадуеш, пасміхаецца Гаўрыла. Поп падумаў, праўда, шкадуе крыху. А таго не ведаў, што гэта яго новы парабак такі цяжкі. Прыехалі так-сяк дадому. Поп дае парабку сякеру ў рукі. Ідзе, Гаўрыла, дровы секчы. Навошта мне сякера, аднекаваецца парабак. Я і без яе абыдуся. Поп думае, дурны нейкі парабак. Як гэта можна дровы без сякеры секчы? А Гаўрыла падышоў да сцірты дроў, узяў самае вялікае палена, размахнуўся ды гак аб зямлю. Палена так і рассыпалася на дробныя кавалачкі. Гакнуў другім, і другое раскалолася на шчэпкі. Глядзіць поп з акна, радуецца. О, добрага работніка сабе наняў. Назаўтра пасылае поп Гаўрылу ў поле. Упрог Гаўрыла каня ў саху і пачаў араць. Конь аж бягом бегае, а зусім не томіцца, бо араты сам саху папіхае. Прынёс поп удзень абед. На, падпара, уже да трохі адпачні, хадзі паабедай. Выпраг Гаўрыла каня, ды хлоп яго далонню па крыжы. Конь як стаяў, так і брыкнуўся з усіх 4 капытаў. Ой, поп ворачы вытрашчыў. Ой, а чаго гэта конь паваліўся? А гэта ён качацца захацеў, адказвае парабак. Паабедаў Гаўрыла і кажа папу, няхай конь аддыхне, а мы самі араць будзем. Узяўся поп за ручкі сахі, Гаўрыла задышла і пачалі араць. Поп крышсе сваё падняў, ледзьве за парабкам паспявае, такога дыхту ён яму даў.
Аралі, аж пакуль сонца не зайшло. Прыехалі да хаты і палеглі спаць. Вось поп і кажа пападдзі: ну і парабак у нас, такога пашукаць не знойдзеш. Есть што папала, а сіла як у вала. Сёння як стукнуў каню кулаком па крыжы, дык буланы мой і капыты адкінуў. Паслухала матушка, да і кажа: ой, дурны ты, бацюшка, знайшоў чаму радавацца. Калі парабак кулаком коня заваліў, дык што ж будзе тады з намі? Ага, але ж, хапіўся поп за спіну, я і забыўся пра дагавор. Што ж нам рабіць, матушка? А вось што мы зробім, раіць яму матушка. У наш авёс панадзіліся мядзведзі цягацца. Дык ты пабудзі парабка, ды скажы: ідзі, Гаўрыла, кароў з аўса выгані. А калі зловіш каторую, то гані дадому. Ну, мядзведзь яго там і задзярэ. Поп так і зрабіў. Пабудзіў парабка і паслаў яго ў поле да кароў з аўса выганяць. Узяў Гаўрыла бізун і вяроўку, ды пайшоў. Бачыць, а ў аўсе мядзведзі пасуцца. Тут ён як крыкне на ўсё поле: туйга, туйга! Мядзведзі напужаліся, ды каторы куды. Адзін з перапуду проста на Гаўрылу ляціць. Гаўрыла цоп яго за вушы, зашмаргнуў вяроўку на шыю, уляпіў колькі разоў бізуна, ды пацягнуў яго на папоўскі двор. Мядзведзь упіраецца, лапамі зямлю дзярэ, цэлы роў ужо выкапаў. Прывалок яго так-сяк Гаўрыла на двор. Бацюшка, куды карову паставіць? Гукае. Поп з прасонку не разабраўся і кажа: у хлеў загані. Сказаў і зноў захроп на ўсю хату. А Гаўрыла пацягнуў мядзведзя ў хлеў. Тут мядзведзь яшчэ горш разбушаваўся. Увесь двор здратаваў, усе шулы павырываў. Ледзь загнаў яго Гаўрыла ў хлеў. Пайшла раніцай матушка кароў даіць, бачыць, адні драбы ад іх валяюцца, а побач мядзведзь тупае. Пападдзя ад страху ледзь жывая ў хату прыбегла. Ды пайшлі ты свайго парабка поначы ў млын, крычыць яна на папа. Няхай яго там чэрці хоць задушуць. Паклікаў поп ад вячоркам парабка і кажа: заўтра трэба хлеб расчыняць, а мукі ў нас не жмені. Едзь, Гаўрыла, у млын. Ну, няма чаго рабіць, кажуць жа, наняўся, як прадаўся. Запрог Гаўрыла каня, накідаў на воз мяшкоў жытам і паехаў у млын. А ў тым млыне вадзіліся чэрці, і ніхто з людзей уночы там ніколі і не малоў. Ну, цікава? Прадоўжым казачку з вамі заўтра. Дзякую за ўвагу. Да пабачэння.